На апошніх нотах, правда, хутчэй ад радасці. Харызматычны малады чалавек дэманструе ўказ, гэта нават пад аб'ёмнай сукенкай не ўдалося. Сейная журы конкурсу выпустила ў фінал 15 маладых выканаўцаў. Сачыць за вакальнымі спаборніцтвамі з глядзельнай залы цяпер будуць конкурсанты з Італіі, Латвіі, Польшчы, Сербіі, Харватыі і Эстоніі. Яны ў фінал не прайшлі. Вольга Шмаргун, Леонід Табола, навіны, Віцебск.